Да аховы дзяржаўнай мяжы готовы. У цэнтры падрыхтоўкі спецыялістаў пагранічнага кантролю Інстытута пагранічнай службы Беларусі чарговы выпуск прапаршчыкаў. Чым вабіць маладых людзей службы на мяжы, даведаўся Юрый Печур. Сёлетні выпуск ужо 53-й і 4-й у новым статусе. Центр падрыхтоўкі прапаршчыкаў брэсцкай пагранічнай групы цяпер з'яўляецца структурным падраздзяленнем Інстытута пагранічнай службы Рэспублікі Беларусь. Тут рыхтуюць спецыялістаў пагранічнага кантролю для ўсёй краіны. Новы выпуск гэта 43 высокакваліфікаваныя спецыялісты, прычым большая палова з іх дзяўчаты. Анастасія Макайчык марыла аб гэтай прафесіі яшчэ са школы. Быць пагранічнікам гэта для яе ўжо сямейная традыцыя. Тетя была контролером отделения, и я тоже хочу в дальнейшем по ее стопам идти. Асэнсавана і з веданнем справы выбіралі прафесію і іншыя курсанты. Михаил Серы тэрміновую службу праходзіў ва ўнутраных войсках, але працягнуць кар'еру военнослужащего вырашыў у пагранічнай службе. Родиться это от дедушки, в крови, наверное, у меня заложено. Как бы и хотелось с детства быть пограничником. Прапаршчык пагранічнага кантролю гэта той чалавек, які першым сустракае і праважае гасцей на пунктах пропуску. Кожны дзень правярае тысячы пашпартаў. Яму заўсёды неабходна быць на вышыні, многае ведаць і многае ўмець. Таму не выпадкова, што многія з выпускнікоў маюць вышэйшую адукацыю і мяркуюць вучыцца далей. Помним слезы, помним жалобы на требовательных преподавателей, на грозных курсовых офицеров. Но тем не менее, сегодня я могу констатировать тот факт, что задача, которая стояла перед нами, перед центром, перед преподавательским составом, перед слушателями, она выполнена. Ужо завтра усе выпускнікі прыступяць да выканання сваіх службовых абавязкаў па ахове рубяжоў Беларусі.